эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Віцебская школа батута мацнейшая ў Еўропе. Сёння ў абласным савеце дэпутатаў шанавалі спартсменаў, якія ў складзе нацыянальнай зборнай Беларусі заваявалі 10 узнагарод на чэмпіянаце Еўропы ў Іспаніі. Уладальнікам ад 2 залатых медалёў стаў віцеблянін Уладзіслаў Ганчароў. Яму не было роўных у індывідуальных скачках. А ў пары з Мікалаем Казаком ён выйграў спаборніцтвы ў сінхронных практыкаваннях. Акрамя таго, мужчынская зборная Беларусі стала сярэбраным прызёрам у камандным турніры. У спаборніцтвах жанчын віцеблянка Ганна Гарчанок прымерыла на сябе серабро ў індывідуальных скачках. Не падвялі нашы юніёры. Бліжэйшы рэзерв нацыянальнай каманды выдатна праявіў сябе ў сінхронных скачках. Сярод юніёраў уладальнікамі золата сталі нашы землякі Мікіта Іліных і Мікіта Фомченка. У дзяўчынак перамаглі Кацярына Яршова і Паліна Шацько. У камандным заліку беларускія спартсмены заваявалі золата. Дзяўчаты сталі уладальніцамі сярэбраных узнагарод. Грашовыя сертыфікаты, кветкі, граматы трыумфатарам еўрапейскага форуму сталі толькі часткай падарункаў, якія падрыхтавалі абласныя ўлады. Сучасныя трэнажоры і сістэма відэапаўтораў павінны ўмацаваць матэрыяльна-тэхнічную базу школы скачкоў на батуце. Успех великолепный. Все наши ребята подтвердили свой статус, свой класс. Ну и продолжаем, конечно, надеяться, что они подтвердят его и на Олимпиаде в Рио-де-Жанейро. Конкуренты есть всегда. Пусть не такие титулованные, как на чемпионате мира, но были, конечно, конкуренты. Это Дмитрий Ушаков, он является серебряным призером Олимпийских игр. Но что-то у него не задалось на этих соревнованиях. Допустил много ошибок. Первый раз проводились полуфиналы на чемпионате Европы. Все-таки это еще дополнительный старт. Это не 2 раза прыгать, тоже 3 раза прыгать, тоже выносливость проверялась. Плюс работа команды, синхронно немножко у нас не получилось. В команде девочки упали. Синхронные прыжки подкачали, но пришлось индивидуально наверстывать. Было страшно выступать, но мы старались, работали. Тренера нам помогали, тренировали нас, работали с нами, терпели нас. Цяпер віцебскія майстры скачкоў на батуце атрымаюць невялікі адпачынак, пасля чаго ў стайках працягнуць рыхтавацца да алімпійскіх гульняў у Рыа-дэ-Жанейра. Віцебская вобласць займае 5-е месца па колькасці насельніцтва ў рэспубліцы пасля сталіцы, Гомельскай, Мінскай і Брэсцкай абласцей. У паўночным рэгіёне па дадзеных нацыянальнага статыстычнага камітэта пражываюць 1 196 000 чалавек. Крыху больш за трэць насельніцтва в обласці вяскоўцы. Самы населены сельскагаспадарчы раён Глыбоцкі. Тут жывуць каля 38 000 чалавек. Самы маланаселены Расонскі. Тут крыху больш за 9,5 тысяч чалавек. Суседскія войны ў цэнтры Віцебска. Жыхары 5павярхоўкі на вуліцы Кірава вымушаны цярпець шумных суседзяў. І ўвесь час новых, таму што адну з кватэр гаспадары ператварылі ў гатэль. Усё выключна ў рамках закону, з афіцыйнай рэгістрацыяй і выплатай падатку. Толькі вось людзям за сцяной ад вясёлых кампаній няма спакою. Зварот у ЖЭУ і раённы аддзел унутраных спраў падпісалі жыхары адразу некалькіх кватэр. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» таксама патэлефанавалі і расказалі нашаму карэспандэнту Вользе Шмаргун, што стаміліся ад святаў кожны дзень. Што такое бяссонныя ночы, віцяблянка Вікторыя Яськова даведалася каля года таму. Тады ў яе якраз змяніліся суседзі паверхам вышэй. Замест ціхай пенсіянеркі аб'явіліся новыя гаспадары. Яны і пачалі здаваць жыллё на суткі. Кватаранты змяняюцца амаль штодзень. Для пастаянных жыхароў гэта стала праблемай. Шум, цыгаретны дым, музыка, спевы і скокі пасярод ночы. Пад Новы год тут не спалі ўсім пад'ездам. Тады і вырашылі звярнуцца ў міліцыю і ЖЭУ. Я единственное, чего хочу, чтобы нам давали по ночам спать, потому что квартира маленькая, уйти мне некуда, другой комнаты у меня нет. Вот. И что делать, я не знаю с этой проблемой. У 5павярховым доме пасляваеннай забудовы танюткія драўляныя сцены і дрэнная гукаізаляцыя. Таму кожны чых суседзяў тут чуваць вельмі добра. Аднак ёсць і агульныя правілы карыстання жылымі памяшканнямі, зацверджаныя Саветам міністраў Беларусі. Іх Вікторыя вывучыла добра. Пасля такіх скаргаў ЖЭУ павінна ўстанавіць у кватэры спецыяльныя датчыкі і памераць узровень шуму. Вось толькі неабходных прыбораў у камунальнікаў няма. Жанчыне прапанавалі набыць іх самастойна за ўласныя сродкі, таму прыструніць шумных суседзяў, як і раней, надзейней пры дапамозе міліцыі. Здравствуйте. Меня беспокоят соседи. Очень шумят. Да. Приедьте, пожалуйста.
У чыгуначным аддзеле ўнутраных спраў адрас Вікторыі ведаюць добра, па ім выязджаў нават сам кіраўнік аддзела. Аднак падставы для адміністрацыйнага працэсу не знайшлося. Ліхіх кватарантаў усяго толькі просяць паводзіць сябе цішэй. Лица там собираются различные, и при выбытии на эти адреса, конечно, мы проводим профилактические беседы с ними. Речи о том, чтобы они нарушали общественный порядок, не идет, поэтому к административной ответственности мы никого не привлекали. Таких оснований у нас не было. Аднак у ЖЭУ, куды Вікторыя звярнулася з заявай месяца 2 таму, зусім іншая інфармацыя. Майстар запэўнівае, зараз якраз рыхтуюцца документы для перадачы ў суд. Совместно с ОВД железнодорожным районом подготавливаются материалы для подачи в суд. Были опрошены соседи. Факт административного правонарушения подтверждается. Каму верыць, незразумела. Цікава, што гаспадар шумнай кватэры афіцыйна аформлены як індывідуальны прадпрымальнік і плаціць падатак ад сваёй дзейнасці. Таму па законе прэтэнзій да яго аніякіх. Вікторыя тым часам зусім не хоча распачынаць суседскія войны. Яна нават выставіла сваю кватэру на продаж і цяпер шукае жыллё выключна на апошнім паверсе, каб дакладна не мець праблем з суседзямі зверху. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. У Віцебскай вобласці пачалі адключаць ацяпленне пешых ад крыніц цеплазабеспячэння, адключаць адміністрацыйныя, грамадскія і прамысловыя будынкі. Жыллёвы фонд, бальніцы, інтэрнаты, установы адукацыі пакуль пераведзены ў рэжым пратоплівання. Звязана гэта з даволі цёплым надвор'ем, якое усталявалася апошнімі днямі, што дазваляе завяршыць ацяпляльны сезон раней. Нагадаю, у мінулым годзе энергетыкі пачалі перакрываць вентылі 25 красавіка. Аб галоўных падзеях у жыцці рэгіёну паведамляюць мясцовыя выданні. Вашай увазе агляды абласной газеты «Віцебскія весці» і гарадской газеты «Візбічы» за чацверг 7 красавіка. Віцебскія весці ўключыліся ў грамадскае абмеркаванне праекта закона аб абыходжанні з жывёламі, што згодна з ім будуць абавязаны рабіць уладальнікі катоў і сабак, і як яго прыняцце можа паўплываць на лёс віцебскага прытулку для бяздомных жывёл, разбіраліся карэспандэнты. Першымі ў Лепельскім раёне пачалі сяўбу ранніх зерневых культур хлебаробы філіяла Заазер'я Лепельскага малочна-кансервавага камбіната. Мясцовыя працаўнікі традыцыйна займаюць першыя радкі ў раённых спаборніцтвах. З буднямі хлебаробаў без прыўкрасаў знаёміць газета. У аграгарадку Надзёжана Лёзнінскага раёна заўсёды жылі руплівыя гаспадары, якія і на працы паспявалі ўсё зрабіць і трымалі ўласную гаспадарку. Яркі прыклад – дружны роднасты клан з 3 сямей – Кубліцкіх, Касмыніных і Бондаравых. Працавітаму чалавеку і ў вёсцы ёсць дзе праявіць сябе, лічаць яны. Пазнаёміцца з імі бліжэй можна на старонках Віцебскіх весцей. Чацвярговы нумар гарадской газеты «Візбічы» пачынаецца рэпартажам з экалагічнага фестывалю «Рэха Чарнобыля», які прайшоў у абласным цэнтры і прымеркаваны да 30-годдзя аварыі на ЧАЭС. Па-ранейшаму пільную ўвагу прыцягваюць тарыфы на жыллёва-камунальныя паслугі, аплата за дамафонныя сістэмы. Па шматлікіх просьбах чытачоў газета дае каментары спецыялістаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі, якія адказваюць на найбольш распаўсюджаныя пытанні. Журналісты Віцбічаў таксама паспяшаліся ў лосвіцкае лясніцтва, каб даведацца, як ідзе бярозавы сок. Рэпартаж з дзялянкі дае падставы меркаваць, што гараджан тут чакаюць. Дарэчы, Віцбічы аб'яўляюць конкурс чытачоў-двайнікоў вядомых людзей. Здымкі самых падобных будуць размешчаны на сайце газеты і ў самім выданні. Роўна 120 гадоў таму Віцебск заключыў, гаворачы з сучаснай мовай, інвестыцыйны дагавор на будаўніцтва электрычнай чыгункі з французам Фернанам Ільёнам. А праз 2 гады па абруку губернскага горада ўжо каціўся першы трамвай. З новым відам пасажырскіх перавозак у горад прыйшла і электраэнергія. Магутнасці пабудаванай станцыі хапіла для асвятлення ўстаноў, вуліцы, нават прыватных дамоў. На трамваі з багатай гісторыяй праехаў Артур Смалякоў. Першы трамвайны вагон у Віцебску пусцілі ў 1898 годзе пад музыку Отто Крамера. Ён прайшоў менавіта тут, па цяперашняй вуліцы Леніна да плошчы Свабоды. Гэта дзіва тэхнікі губернскі горад убачыў раней, чым жыхары Санкт-Петербурга і Масквы. Праз некалькі гадоў віцебскі трамвайны парк налічваў 18 маторных і 16 прычапных вагонаў. Даўжыня першай лініі каля 5 кіламетраў. Працаваць вадзіцелямі электрычнага транспарту ў той час бралі толькі мужчын. Пры ўваходзе яны інтэлігентна падавалі дамам руку. Упершыню вулічны цягнік віцябляне ўбачылі менавіта такім. Мадэль з 2 сапраўднымі электрарухавікамі ў гарадскім трамвайным парку сабралі за 8 месяцаў. Копія вагона 19 стагоддзя, сапраўдны гонар
депо. Ганарацца тут и экскурсийным транспортом у стиле ретро. Уже мы начали забывать такие трамваи, как РВЗ Рижского вагоностроительного завода. Но мы сохранили один экземпляр, мы его переоборудовали в экскурсионный, и он пользуется иногда популярностью, особенно в летнее время. У нас есть еще несколько трамваев, которые эксплуатировались 30-40 лет назад, даже 50 лет назад, которые при необходимости могут выйти на улицы нашего города. Зараз у Витебску 9 трамвайных маршрутаў агульнай працягласцю больш за 200 кіламетраў. Гэты від транспарту даўно стаў сімвалам горада. У яго гонар стварылі музей. Экспазіцыя налічвае 5 аддзелаў і больш за 2000 экспанатаў. Документы, макеты вагонаў, фотографии, картины и схемы маршрутов. В нашем музее есть уникальный экспонат старая рельса, кусочек старой рельсы фирмы Бохум 1898 года выпуска. Дети, потрогав ее, загадывают желание. А еще есть у нас тоже очень уникальный экспонат. Это акция бельгийского акционерного общества, которое называлось «Витебские трамваи», которая была недавно выкуплена на одном из аукционов за рубежом. Профессию водитель городского транспорту можно смело отнести до одной из самых складаных и отказных. Нават пасля праходжання строгага отбору при поступлении на службу вытрымліваюць далеко не все. Работа очень тяжелая. Самое сложное — это безопасность, конечно, движения в первую очередь, потому что много сейчас транспорта, много тяжело. Утром надо рано вставать, поздно вечером ложиться. Все приходит с опытом, со временем. Поэтому новички, главное, чтобы они знали инструкцию и ее выполняли. А потом уже опыт придет со временем. Сёння по областным центры штодзень курсируют каля 60 трамваев. Водителями працуют 165 человек, 80% жанчыны. Супрацоўнікі депо подлічылі, што за 118 гадоў прабег трамвая ў абласным цэнтры склаў каля 600 мільёнаў кіламетраў. Сёння ён упэўнена працягвае свой рух, а гэта значыць, што ў летапіс прадпрыемства і горада будзе ўпісана яшчэ нямала новых сторонак. Артур Смоляков, Дмитрий Котов, Александр Пристаўка, телерадиокомпания «Витебск». Гэта і цікавыя факты пра самы стары від гарадскога грамадскага транспарту наш корэспандэнт Артур Смоляков даведаўся з трылогіі «Витебскі трамвай», якую напісаў начальнік Витебскага трамвайна-тралейбуснага ўправлення Васіль Паўлючкоў. Сёння аўтар прэзентаваў сваю даследчую кнігу. Аповед ахоплівае розныя перыяды амаль 120-гадовага летапісу цягніка гарадской электрычнай чыгункі. Вывучэнне гісторыі аднаго са старэйшых відаў пасажырскага транспарту стала для яго справай жыцця. Первая книга – это исторический очерк, вторая книга – это документы и материалы, и третья – люди, события, факты. Значит, это практически на подготовку материала это ушли многие годы. Потом кое-что получилось оформить в виде этих документов, в виде этих книг. Читайте цікавыя кнігі, рабіце свае адкрыцці, а я на гэтым развітваюся. Шчасліва! У ближайшие сутки по области будет переменная воблачнасць. Ночью на большей части территории короткочасовые дожди, местами навальницы. Днем пераважна без ападку. Ветер переменных накірункаў 4,9 метров за секунду. При навальницах порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра по области ночью плюс 3,8, днем 13-18 градусов тепла. У Витебску ночью плюс 5-7, днем поветра прогреется до 13-15 градусов.